Вітаю, шановное гаспадарства. На чарговай нашай лекцыі. Сёння мы будзем гаварыць пра гродзенскі крыміналітэт у 19 стагоддзі. Гвалты, дзебошы, рабаўніцтва і прастытуцыя. Многія адразу дзесьці ў сябе ў галаве прывялі, скажем так, такія паралелі з сучаснымі расійскімі шоу, дзе скандалы, інтрыгі, расследаванні і гэтак далей. Но штосьці падобнае адбывалася і ў Гродні, і ў іншых гарадах. На ўсе гарады раскидывать беларускія гэтую тэму няма у нас часу, і это вельмі складана. А вось на прыкладзе Гродна і ваколіцаў можам пагаварыць пра прадстаўнікоў гродзенскага крыміналітэту, тагачаснага крыміналітэту. Многія выпадкі былі проста тыповымі для іншых гарадоў. Ну што ж, першае, з чаго мы пачнем, гэта гучныя забойствы, которые адбываліся ў Гродні. І самае, скажем так, страшнае забойство памяталі амаль 100 год. Як я ўжо казаў, сапраўды памяць сярод гарадзенцаў, жыхароў ваколіцаў Гродна захавалася больш чым на 100 год пра гэта забойства. Здарылася оно ў красавіку 1816 года. Тады была забіта дзяўчына Мар'яна. Бацькі спахапіліся, што дачкі вельмі доўга няма дому. Ну і цела знайшлі праз недалёка ад дома, 1 кіламетр ад дома знайшлі цела. Ну і следства вырашыла, што дзяўчынка стала ахвярай рытуальнага забойства, была забіта тупым прадметам, і у яе была адрезана адна рука. Першыя падазрэнні былі наступныя. Это было рытуальнае забойства, і ў якім абвінавачвалі мясцовых габрэяў. Гэта было звязана з тым, што нібыта такім чынам гродзенскія габрэі здабывалі кроў для мацы. Ну і самае цікавае, што пасля гэтай справы была прынята пастанова па ўсёй расійскай імперыі не абвінавачыць габрэяў у рытуальных забойствах. Сапраўды, вельмі доўга легенды такія хадзілі. Нават мой яшчэ дзядуля узгадваў, што габрэяў вельмі баяліся, асабліва сялянскія дзеці, мяшчанскія дзеці, бо нібыта яны такім чынам здабывалі кроў для сваёй стравы, для свайго хлеба, для мацы. Ну, насамрэч, это просто поўная лухта і такое, скажем, глупае народнае павер'е. Пераходзім да іншага гучнага забойства. І хаця, яшчэ важна азначыць, што падчас шматлікіх судовых даследаванняў, судовых экспертызаў на працягу 19 стагоддзя вельмі часта ускрывалі целы, вельмі часта праводзілі медычнае ўскрыццё, медычнае даследаванне, скажем так, чалавека памершага. Нават калі чалавек паміраў, скажем так, звычайнай смерцю, то рабілі гэта ўскрыццё. І вельмі такая частая практыка была, што калі праводзілі ўскрыццё, а са страўніка ішоў водар алкаголю, гэта змушала судмедэкспертаў да вынікаў наступных, што атручанне алкагольнымі напоямі сталі прычынай смерці таго ці іншага чалавека. Яшчэ одно такое страшнае забойство ксяндза Любавіцкага. Як бы оно стало, як і папярэднія фактычна забойства, вядома яшчэ на некалькі дзесяцігоддзяў наперад. Ну, эта справа была аб забойстве ксяндза Любавіцкага. Справа была открыта 19 лютого 1843 года. 20 лютого, пробачьте, забойство было здійснено 19 лютого 1863 года, но позднее была открыта справа. 20 лютого офицер пожарной службы, который был на подпитку, зайшоў у гродзенскую грамадскую прыбіральню. Там заўважыўшы тушу, думаючы, што гэта свіная, схапіў гэтую тушу і прынёс дадому жонцы. Як бы радасць панавала недоўга, а жонка заўважыла, што гэта не свіня, а чалавечае цела з ацечнымі рукамі, нагамі і галавою, і прымусіла цела мужа вярнуць назад. У гэтай гучнай справе было 7 абвінавачаных ажно, і варта адзначыць, што згодна мясцовым людзям, згодна іх паказанням, дадзены святар быў ліхвяром, і яго было шмат даўжнікоў. Былі адмысловыя сведчанні гарадзенцаў, што ксёндз вёў разгульны лад жыцця, часта наведваў непатрэбных дзевак у публічных дамах, дзе яго аднойчы нават былі абрабавалі. Але справа так і засталася нераскрытай і была перададзеная, як тады казалі,
волі Божай, бо вінаватага чалавека ў забойстве так і ніхто не знайшоў. Частай такой крымінальнай з'явай, можна сказаць, нават справай былі таксама распачатыя справы, звязаныя з хабарніцтвам мясцовага чынавенства ў 19 стагоддзі. Самы такі дзіўны выпадак, самы такі буйны выпадак — это калі ў Гродні расійскія чыноўнікі займаліся свавольствамі. Ну, той же, напрыклад, віцэ-губернатар Максімович пабудаваў свой дом, зараз гэта рэстарацыя «Каралеўская ахота» называецца, з дапамогай фінансавых махінацый, которые ён праводзіў падчас сваёй службы. Ну і вось падчас таго, як ён быў на пасадзе, у бюджэт не паступіла каля 15 000 рублёў срэбрам і яшчэ большая сума асігнацыямі. Тады Гродно нават хацелі абвесціць банкрутам, ну але абышлося. Уявіце, якія панес горад фінансавыя страты. Вось, калі ласка, зараз так выглядае дом Максімовича. Нават па сённяшніх мерках гэта вельмі вялікія грошы патрэбныя, каб падобны будынак сабе пабудаваць. Уявіце, што это было на той час. Варта адзначыць таксама, што хабарніцтва чынавенства на гэтай гучнай справе і не спынілася. 1835 год, казначэй Ян Астраміцкі скраў каля 19 000 рублёў. Таксама была вельмі гучная справа. І важна значыць, што чынавенства брала хабар не толькі ў адміністратыўных установах, але ў турме, там у навучальных установах, у медычных установах. Вось, напрыклад, варта адзначыць, што ад самага крупнага чыноўніка да самага дробнага чыноўніка ці прадстаўніка мясцовай адміністрацыі маглі браць хабары. Вельмі цікавая справа Фартасіо Андерсона. Гэта англічанін, который падчас паўстання 1863 года знаходзіўся на тэрыторыі Беларусі сучаснай, в аколіцах Гродна ён знаходзіўся. Яго затрымалі, падазраючы, што ён мае нейкія дачыненні да паўстанцкай арганізацыі. І, значыцца, змесцілі Андерсона ў гарадзенскую турму. Ён апісваў у сваіх успамінах вельмі жудасныя умовы там утрымання, то бок для яго было дзіка, што прыходзілася спаць на саломе, есці нейкую там жудасную дзіўную пахлёбку. Ну і вось, скажем так, турремшчык, который яго вартаваў, напрыклад, яго за пэўныя, скажем так, за пэўны хабар, который уяўляў сабой тое, што Андерсон аддаваў ежу яму, которую не мог есці, а таксама ў яго пры затрыманні з сабой была пляшка, здаецца, ці то віскі, ці то брэндзі, дакладна не памятаю, карацей, добрага алкагольнага напою, который ён прывёз з сабой з Англіі. Ну, вось і мясцовы вартаўнік, который яго там вартаваў, пагадзіўся, што ўзамен на гэтую пляшку і ўзамен на турэмныя харчы ён паводзіць англічаніна па паверсе, дзе ўтрымліваюцца іншыя зняволеныя. Ну, навучальныя установы таксама былі месцам хабарніцтва, як я казаў раней. Дырэктар гарадзенскай гімназіі скраў вучняў каля 2500 рублёў з дапамогай бухгалтарскіх махінацый. Ну і хіба пасля будаўніцтва гэтага шыкоўнага дому другая справа была справай ракі Нёман, калі з дапамогай Нёмана чынавенства атрымлівала вялікія прыбыткі незаконна. Як вы ведаеце, што рэкі раней замерзалі, і у Гродні раней пастаяннага моста не было, таму гарадскія ўлады кожны год здавалі ў арэнду прадпрымальнікам праз аўкцыён права на перавозку гараджан на пароме з аднаго боку горада на іншы. Часам Нёман замерзаў, часам не замерзаў, і калі Нёман ўсё ж такі замерзаў, можна было прайсці рэку пешкі і нікому нічога не плаціць. Дык вось адбылася, вось так выглядае зараз Нёман зімою, тут ён не замерзае.
І здарылася вельмі цікавая сітуацыя, калі з зімы запар Нёман ніяк не мог замерзнуць па незразумелых прычынах. Гараджанам прыходзілася плаціць за пераправу на пароме по 10 копеек. Аказалася, што прадпрымальнік, які арендаваў права на пераправу, заключыў змову з гродзенскім паліцмейстерам і праплаціў сялянам з вёскі Салы ці Солы, которая знаходзіцца недалёка ад горада Гродна, каб яны там нацягнулі ў рэчцы вяроўкі ці трасы, і такім чынам стрымлівалі лёд, который ішоў, который мог дазволіць рэчцы замерзнуць. Пасля чаго адбылося вельмі буйнае разбіральніцтва, і, здаецца, ўжо ў гісторыі ракі Нёман такіх махінацыяў не было. Важным таксама пунктам з'яўляецца рабаванне. Рабаванні былі паўсюль і хіба пачалі з'яўляцца ад фактычна існавання чалавецтва, калі больш моцны або больш хітры чалавек забіраў у больш слабога чалавека яго уласную маёмасць. Што звычайна любілі рабаваць. Падобныя рабаўніцтвы адбываліся не толькі ў Гродні, але я думаю, што і па ўсей расійскай імперіі, і па ўсей гарадам, которые знаходзяцца ў сучаснай Беларусі. Самыя знакавыя пасады гораду нават не стрымоўвалі злачынцаў, яны былі такой салодкай цукеркай для злачынцаў. Вось адна з самых такіх гучных справаў, 1821 год, салдат Байкоў, зразумела, што гэта быў прысланы салдат, не мясцовы, хутчэй за ўсё, залез у дом губернатара, там скраў посуд, фіранкі і іншыя рэчы, пасля чаго яго спрабавалі злавіць, але злачынца адбіваўся дубінай, падчас спробы збегчы вор быў затрыманы караульнымі. Самым буйным злачынствам лічыцца рабаванне казначэйства з дапамогай падкопу. Падкоп гэты зрабіў шаноўны грамадзянін горада Вільні Вінаградаў, які скраў каля 18 000 рублёў. Гэта вельмі вялікія грошы. Я не ведаю, можна было пабудаваць на гэтыя грошы добры сабе маёнтак. Не абміноўвалі рабаўнікі і храмы. Барысаглебскую царкву абкрадалі, Ізуіцкі кляштар абкрадалі, абвароўвалі сінагогі, звычайна выносілі свечы, таму што свечы тады каштавалі не надта і мала. І нават памятаць такую фразу, можа быць, часта сустракаецца у расійскіх там раманах 19 стагоддзя, можа быць, нават у нейкіх сучасных фільмах, ці стоіць ігра свеч. Вось таму што калі выйгрыш мог быць маленькі, падчас нейкіх розных гульняў у азартных гульняў, то калі выйгрыш прадбачыўся невялікі, не варта было і траціць свечку. Дык вось выносілі свечы з храмаў, абразы, вокладкі, срэбныя кубкі. Ну, абразы таксама былі аздобленыя пэўнымі, можна сказаць, каштоўнымі металамі, якія можна было абадраць, штосьці з іх зрабіць, можа быць, нейкае ўпрыгожванне, або прадаць проста на лом. Ну і самае цікавае такі момент, што рабаванне храмаў не з'яўлялася по крымінальнаму кодексу Расійскай імперіі рабаўніцтвам. Гэта было святататства. Ну і справа сінагогі, да, таксама такая вельмі цікавая справа. Абрабавалі, значыцца, сінагогу, сцягнулі 20 рэлігійных світкаў злачынцы. Ну, адзін світак, каб вам было зразумела, важыў каля пуда, а гэта каля 16 кілаграмаў. Таму злачынцы не змаглі ўнесці сваю здабычу, памножце 20 на 16, умоўна это колькі, 320 кілаграмаў атрымліваецца. Таму яны не закапалі гэтыя світкі недалёка ад храма. Не змаглі проста уцягнуць. Ну, як бы у кожным горадзе ёсць па сённяшні дзень, можа, ўжо гэта не так і папулярна і развіта, але яшчэ хіба 20 год таму былі такія небяспечныя вуліцы, дзе не варта з'яўляцца, асабліва у цёмны час сутак. Ну, калі браць Гродну, згодна плану 1880 году, самыя небяспечныя вуліцы это былі, я буду называць сучасныя, каб нават не гарадзенцам, которые тут прысутнічаюць, было зразумела, але хтосьці, можа быць, быў у Гродні і трошкі арыентуецца. Гэта, значыцца, вуліца Ажэшкі была небяспечная, сучасная савецкая, Падольная, чыгуначны вакзал, таксама Занёманскі фарштат, Сянная плошчадь, адбываліся кірмашы. Ну і вось на гэтых вуліцах працавалі кішэннікі. Больш актыўна, канешне ж, яны працавалі на кірмашах. Калі чалавек
займаўся, напрыклад, гандлем нейкім, там з кімсьці гандляваўся, ясная справа, што заўсёды на кірмашах быў натоўп, і вось у такіх варонках дзейнічаць кішэннікам было вельмі зручна. Вельмі цікавая сітуацыя была з такімі злачынствамі, як самагубства. У часы расійскай імперыі самагубства лічылася злачынствам. Няўдалага самагубцу маглі саслаць на катаргу ў Сібір, пасадзіць у турму ці налажыць нейкія іншыя санкцыі на чалавека, который здзейсніў падобнае дзеянне. А вот у Гродні гарадзенскія самагубцы аблюпавалі вельмі хутка чыгуначны мост, з якога шмат хто скончыў сваё жыццё. Ну, як вы ведаеце, што чыгунка праз Гродно прайшла ў сярэдзіне, нават на пачатку, там, да, у сярэдзіне пазней 60-х гадоў 19 стагоддзя. Бойкі. Бойкі – это ўвогуле вельмі частая з'ява, і нават у сённяшніх варонках, сённяшнія часы, думаю, што бойкі сустракаюцца там, можа быць, нейкіх там барах ці начных клубах. Ну, біліся часта ў піцейных установах раней. Вельмі было распаўсюджана на тэрыторыі паўночна-заходняга краю, не толькі ў горадзе Гродна, збіццё прыезджых расійскіх афіцэраў, асабліва на чыгуначным вакзале, бо тыя першыя чынілі непаважнае стаўленне да гарадзенцаў. Ну і шмат канфліктаў адбывалася на глебе нацыянальнасці. Асабліва такія паводзіны былі распаўсюджаныя напярэдадні паўстання 1863 года. Гродзенскія дзяўчыны і жанчыны вельмі часта маглі апляваць якога-небудзь афіцэра ці простага вайскоўца, ці нават какого-нибудь там не надта высокага чыноўніка. Я чытаў узгадкі доктара Мітрапольскага пра час перабывання ў Гродні напярэдадні паўстання, і ён пісаў, што ягонаму дзейшчаку амаль што кожны дзень прыходзілася выціраць яго паліто ад пляўкоў мясцовых кабетаў, і такім чынам ні аднаму прадстаўніку царскіх уладаў амаль штодня прыходзілася цярпець аплёўванне ва імя адчызны. Менавіта так ён характарызаваў гэтыя дзеянні. Таксама быў выпадак, калі, скажем так, мясцовыя гімназісты, мясцовыя падлеткі гналіся за павозкай, за каретай губернатара напярэдадні паўстання і кідалі яго камяні, асвіствалі, аплёўвалі. Ну, асвістванні таксама былі не рэдкасцю. Для прадстаўнікоў рускай адміністрацыі у Гродні, я думаю, што і таксама ў іншых гарадах былі некаторыя месцы забароненыя для наведвання. Напрыклад, гэта былі каталіцкія храмы. Калі прадстаўнік царскай арміі або царскай адміністрацыі заходзіў у каталіцкі храм падчас набажэнстваў, ксёндз мог перапыніць службу, а людзі, которые там знаходзіліся, маглі папросту асвістаць прадстаўніка царскай адміністрацыі. Ну і, канешне, адбываліся канфлікты на глебе нашэння мясцовымі чорнай біжутэрыі. Так, чорная біжутэрыя хіба будзе пазней. Пазней будзе ў прэзентацыі, я вам прадэманструю. Значыцца, чорная біжутэрыя гэта была такая, скажем так, адмысловы такі сімвал пратэсту грамадскага. Людзі насілі патрыятычныя значкі, гузікі з выявай там арла, польскага пагоні, з выявай, можа быць, якаря таксама. Маглі жанчыны насіць чорную вопратку на знак жалобы, што іх радзіма знаходзіцца пад царскай акупацыяй. Пазней за гэта пачалі лапаць людзей, уводзіць пэўныя штрафы, садзіць на сотні. Ну і з цягам часу, каб не патрапляць пад такія, скажем так, рэпрэсіі, людзі пачалі змяняць, напрыклад, чорную вопратку на знак жалобы на нейкую там фіялетавую, умоўна кажучы. У нас у Гродні, здаецца, была фіялетавая. Так. Не абыходзілася і без дзебоша п'яных вайскоўцаў. Тут это вельмі такая папулярная з'ява была. У Гродні быў даволі вялікі рускі гарнізон, афіцэраў і салдат царскай арміі было вельмі шмат. Ясная справа, што падобныя прадстаўнікі любілі замахнуць чарку.
Вельмі шмат было вайскоўцаў дзебашыраў, як я ўжо сказаў. Сярод вайскоўцаў быў вельмі пашыраны антысемітызм, а Гродно быў даволі такі габрэйскі горад. Калі казаць пра статыстыку, то каля 60% гродзенцаў перад пачаткам Другой сусветнай вайны, да, там 60% это было, да, габрэі. Ну і, напрыклад, прыходзіць там нейкая колькасць вайскоўцаў у карчму нейкую ці яшчэ кудысьці, у пітны дом, который трымае габрэй, напіваюцца, уладар піцейнай установы габрэй які-небудзь зноў жа такі просіць разлічыцца, замест грошай ён атрымлівае ў твар і пачынаецца п'яная бойка у пітным доме ці піцейнай установе. Ну, сярод жыхароў горадні ў 19 стагоддзі гэта выклікала вялікія такія незадаволенасці. Часам гараджане розных канфесій, нацыянальнасці аб'ядноўваліся, каб бараніцца супраць сваволі расійскіх вайскоўцаў. Такія справы таксама былі. Вось. Наконт Гродна, куды нельга было заходзіць вайскоўцам рускім, рускім чыноўнікам. Вось звярніце, калі ласка, увагу, гэтае месца называлася целятнікам. Чамусь так называлі месца, дзе любілі шпацыраваць мясцовыя маладзёны. Вось рускія называлі гэта месца целятнікам. Тут вельмі часта здараліся на нацыянальнай глебе канфлікты. Напрыклад, рускі чыноўнік ці афіцэр ці салдат мог зайсці, маладзёны яго маглі асвістваць, пачаць аплёўваць, потым у выніку пакалаціць ці штосьці яшчэ зрабіць. Напрыклад, яшчэ вельмі часта бывала такое, што не хацелі абслугоўваць расійскіх афіцэраў, расійскіх салдат з-за таго, што яны потым маглі учыніць п'яны дзебош у той ці іншай установы. Ну і, напрыклад, пакуль там маглі пайсці на прынцып, пакуль ён там не папросіць па-мясцоваму, па-польску абслужыць яго, то уладар гэтай установы мог яго не абслугоўваць. Ось чорная біжутэрыя, прыкладна, вось так выглядалі прадстаўніцы горада Гродна, хто насіў жалобу ў той час. Вось такія маглі быць упрыгожванні на жанчынах. Ну, хіба все памятаюць, яшчэ не так даўно, калі не было пандэміі, можна было паехаць за мяжу, напрыклад, ту ж самую Польшу, і там купіць на мяжы або за мяжой больш танны алкаголь. Так вот, піцейны турызм існаваў яшчэ задоўга да, скажем так, да сучаснай Беларусі, да сучасных межаў паміж краінамі. У Гродні, як і па ўсёй імперыі, была забаронена картачныя азартныя гульні. Ну, з імі вельмі моцна ўлады, значыцца, змагаліся, але гэта гродзенцаў не зупыняла гуляць у карты. Побач Гродна была вёска Ласосна, а Гродно быў памежным горадам з каралевствам польскім. Таму проста гродзенцы або салдаты, вайскоўцы, чыноўнікі і гэтак далей, фактычна прадстаўнікі усіх, можна так сказаць, масцей хадзілі гуляць у карты у Ласосна. Это было вельмі недалёка, это пару кіламетраў фактычна ад цэнтра. Ну і там, як па законам царства польскага, можна было займацца азартнымі гульнямі. Ну і, канешне ж, хадзілі, так як горад быў памежным, розная валюта хадзіла, злотыя, рублі, талеры і шмат іншых. Ну і, канешне ж, там гарэлка была значна танней. А падчас пераходу вось гэтай мяжы паміж северо-западным краем, да, паўночна-заходнім краем і каралевствам польскім, многія мужчыны баяліся прагуляцца або прапіць большасць сваіх грошай. Таму закапвалі, скажем так, недалёка ад тагачаснага памежнага пераходу, калі можна так сказаць, свае зберажэнні. Потым напіваліся, забывалі, дзе яны ёсць. І вот зараз кожная, скажем так, весну, калі сыходзіць снег, то на беразе той же самой Ласасянкі можна даволі часта сустрэць такія вось манеты, которые былі пералічаныя трошкі вышэй. Выпіваць вельмі любілі, выпівалі шмат, і гэта таксама было абумоўлена тым,
что были российские гарнизоны тут. На 1848 год отзначаецца, што ў горадні было ад 250 і в аколіцах, я маю на ўвазе таксама, да 500 шынкоў. Уявіце сабе, это хіба больш, чым нават сучасных бараў і рэстарацыяў у нашым горадзе. Ну і шынок — гэта звычайны дом, дзе гандлявалі гарэлкаю. Шынкі былі афіцыйныя, неафіцыйныя. Напрыклад, з неафіцыйнымі, канешне ж, дзяржава пастаянна змагалася. У такі піцейны дом маглі залічыць папросту, не ведаю, умоўна кажучы, хату, куды можна было зайсці. Там некалькі асобаў туда просто заходзілі, куплялі алкаголь, выпівалі там чарку, шлі па горадзе далей. Ну і лічбы спажывання гарэлкі ў 19 стагоддзі вельмі моцна шакуюць. Гэта было 28 000 вёдзер гарэлкі на год у горадзе. І гэта толькі афіцыйная інфармацыя, нягледзячы на тое, што можна было купляць яшчэ алкаголь неафіцыйна, як я трошкі раней ужо вам распавядаў. Вось так выглядалі традыцыйныя корчмы або шынкі, прыкладна. Ну, куды ж без гродзенскіх аўтарытэтаў? Я хацеў бы звярнуць увагу, што паказваю такія паміж блокамі адмысловымі, скажем так, нашымі выявы. Яны не маюць ніякага стаўлення да Гродна, ну, але ускосна ілюструюць тыя падзеі. Вот тут знайшоў такую жанчынку сёння каларытную. Это нейкая руская аўтарытэтка, інфармацыі там пра яе не было. Я так спрабаваў прыгледзецца, гэта ці то цар, ці то Сталыпін тут у яе набіты, ці то нехта з вышэйшага кіраўніцтва. Ну, все вы ведаеце, это савецкія, все ведаеце, што ў Савецкім Саюзе вельмі часта набівалі таксама і Леніна, і Сталіна, каб пазбегнуць расстрела. Ну, такія самыя знакамітыя аўтарытэты гродзенскія былі. Гэта шайка Элія Хана і таксама Брушневіч з белай гарачкай. Важна адзначыць, што пасля адмены прыгоннага права сяляне масава рванулі ў гарады, разам з імі з вёскі перанесліся і некаторыя традыцыі. І тады пачынаюць з'яўляцца вось гэтыя першыя аўтарытэты, нейкія такія вясковыя, ну, можа быць, нават не вясковыя, а мясцовыя, хутчэй за ўсё, паняцці. Хтосьці там больш быў паважны, хтосьці менш паважны сярод мясцовых людзей і гэтак далей. Гэта ўсё пераносіцца ў горад. Элія Хан меў сваю шайку, вельмі такі злачынец быў цікавы. Яны займаліся рабаўніцтвам, падпалам хат, гараджан збівалі, грошы ў іх адбіралі, дзебашырылі таксама. Ну і шмат разоў на гэтую асобу заводзілі рознага кшталту справы. Ніхто з 8 сведкаў не даваў паказанні, напрыклад, падчас апошняй справы, такой самай буйной. І цікавы факт, што нават калі сведка не даваў паказанні, то крымінальнікі ўсё роўна абавязкова яго вылавяць потым і адлупцуюць. Магчыма, гэта рабілася для прафілактыкі, для запужвання. Вось. Ну, яшчэ аўтарытэтам гарадзенскім быў Брушневіч. Ён таксама часта нападаў вельмі на гараджан, але справу на яго выніку не надта хацелі заводзіць. Можа быць, згодна нейкім подкупам або хабарам, пра которые мы гаварылі раней, дактары яму вельмі часта ставілі дыягназ белай гарачкі, ну, што фактычна рабіла яго неадэкватным і пазбаўляла актыўнага такого судового пакарання. Вельмі цікава зараблялі, умоўна кажучы, падчас таксама і пасля падзей паўстання. Вось мне патрапілася ў гродзенскім архіве такая справа аб хеўры і лжасведчальнікаў. Вельмі папулярныя былі ўвогуле даносы. Даносы былі як рэальныя, так і выдуманыя. Ну і вось падчас паўстання або пасля паўстання добры бізнес пабудавалі на даносах пра ўдзел у паўстанні. Это фактычна, калі да цябе грукаліся ў хату,
і казалі, што зараз мы пойдзем на цябе данесем, ты паедзеш або ў турму, або ў Сібір, або цябе павесяць, або плаці нам грошы, і мы не будзем рабіць того ложнага даносу. Ну, люди, конечно ж, пужаліся, которые мелі грошы, то плацілі, некаторыя не плацілі, беглі да мясцовых паліцмейстераў ці нейкія урадавыя установы, заявлялі аб тым, што яны не маюць ніякага дачынення да паўстанцаў, і увогуле яны з'яўляюцца невінаватымі, іх агаварылі. Гляньце, вот, напрыклад, у ваколіцах Гродна дзейнічала хеўра вось гэтых лжасведчальнікаў. Ну і людзі прасілі 3 рублі срэбрам, вось гэтыя злачынцы, прасілі 3 рублі срэбрам з сям'і, каб не даносіць. За паўстанца таксама давалі 3 рублі срэбрам, за слапанага паўстанца, которого перадалі, скажем так, царскім уладам. Ну, это былі вельмі вялікія грошы, фактычна можна было купіць карову на гэтыя грошы ў тыя часы. Цікава, што па законах Расійскай імперіі і лжасведчанне і магальніцтва, асабліва вінавачанне палітычнай злачыннасці, прадугледжвала за сабой пэўныя, скажем так, санкцыі. Гэта магла быць і кампенсацыя пацярпеламу боку грашовая, маглі і лжасведчальнікаў у турму заключыць, маглі адправіць на, скажем так, выселенне. Ну і эта справа лжасведчальнікаў, гэтай хеўры, нічым так і не скончылася ў выніку. Ведалі мясцовыя жыхары злачынцаў, апісвалі іх знешні выгляд следчым не адзін раз, ну, але хеўра так і не была затрыманая, магчыма, проста кудысьці сышлі ў іншае месца працягваць свой промысел або заляглі на дно. Зараз пераходзім да, скажем так, такой самай старажытнай прафесіі жанчын. Вось, это не толькі ў Гродні было развіта, во многіх, я думаю, і гарадах іншых, і краінах это ўсё было развіта. Напрыклад, зараз заканадаўства з гэтым займаецца, раней фактычна гэта было, ну, нібы афіцыйная праца. Вось так вось выглядалі супрацоўніцы самай старажытнай прафесіі. Я думаю, што это, в прынцыпе, тыповы здымак. Думаю, што ва ўсіх гарадах прыкладна штосьці было аднолькавае. Ну і варта адзначыць, што дзейнічалі і адзіночкі, і цэлыя публічныя дамы ў Гродні былі. Былі дамы сустрэч, гэта кшталту сучасных кватэр там на гадзіны, на, не ведаю, там на суткі і гэтак далей. Шэраговым гродзецам гэта ўсё вельмі не падабалася. Ну, а, напрыклад, можно сказать, что была частка, которым это не падабалася, а была частка, которые мелі ў гэтым патрэбу. І вось нават такая справа была, што пісалі скаргу губернатару, каб той адкрыў публічны дом для простага люду, бо простыя людзі не маглі сабе дазволіць даму, напрыклад, з таго ж самого дварянскага публічнага дому, якіх было тут 3, ну і каштавала гэта 1 рубль. Ну, а многія, дарэчы, пісалі, каб гэтыя публічныя дамы зачыняліся, таму што там таксама быў пастаянна дзебош, там таксама пастаянна былі прадстаўнікі войска, которые напіваліся ў гэтых публічных дамах, которые займаліся там непатрэбствамі і не падабалася такім месцам жыхарам. Ну, вось паглядзіце яшчэ, прасілі публічны дом, дзе паслугі каштавалі б да 50 копеек, а ў іншым выпадку пагражалі пачаць чапляцца да гарадзенак. Но это ўжо не мясцовыя, гэта ўжо звычайныя салдаты, таму што жалаванне ў салдатаў было невялікае. Як вы маглі зразумець з папярэдняга майго расповеду, што салдаты сваё жалаванне у асноўным прапівалі, грошай іх не заставалася. Ну і цікава ім было займацца падобнымі непатрэбствамі, таму вот пагражалі чапляцца да мясцовых кабет. Паглядзіце, якая сітуацыя адбылася ўжо напрыканцы 19 стагоддзя. У 1894 годзе гарадзенскае чынавенства завітвае ў публічны дом. Ну і мужчыны, ясная справа, былі
на падпітку, у стане алкагольнага ап'янення, а кожны публічны дом трымала адмысловая мамка. Гэта, скажем так, такая жанчына, которая заведуе там і грашовымі справамі, і заведуе справамі, скажем так, сваіх супрацоўніц, калі там, можна так выразіцца. Сама таксама раней гэтай прафесіяй займалася, але потым, бачыце, удавала камусьці выбіцца ў верхі гэтай прафесіі, яна станавілася назіральніцай або утрымальніцай падобнага месца. І ў выніку канфлікта адзін з чыноўнікаў атрымаў, скажем так, у вуха. Пасля гэтага інцыдэнту публічны дом падпалены наведвальнікамі з мясцовай адміністрацыі. У выніку 3 чалавекі гэтай, скажем так, злашчаснай справы загінулі. І было вельмі шмат прычын. Я думаю, што гэта не толькі Гродна датычыцца, гэта датычыцца і ўсіх гарадоў беларускіх сучасных, дзе былі публічныя дамы, дзе жанчыны займаліся гэтай прафесіяй, так і я думаю, што у іншых месцах Расійскай імперіі падобныя з'явы мелі месца. Вось паглядзіце, што, напрыклад, растлення. Дзяўчына пасля гэтага вельмі пачынала хвалявацца, што яе ніхто не возьме замуж, нікому яна будзе не патрэбная. І адзінае, скажем так, месца, дзе яна магла знайсці сабе, гэта быў публічны дом. Таксама дзеці-сіраты вельмі часта станавіліся прастытуткамі, аказвалі інтымныя паслугі, таму што жыць за штосьці трэба было. Вось бывала, што адмысловыя гэтыя мамкі бралі дзяўчынак з вуліц і потым уводзілі, скажем так, іх у прафесію. І, канешне ж, спакушэнні, куды без гэтага. За спакушэнняў жанчыны маглі пайсці таксама аказваць падобныя паслугі. І была прафесія таксама вярбоўкі прастытутак. Можна сказаць, жоўты білет, які атрымаць так прагнула Сонечка Марвеладова з аднаго твору Дастаеўскіх, дазваляў займацца афіцыйна гэтым заняткам. І адзіная ўмова была для жанчыны гэтай прафесіі, што трэба было наведваць доктара 2 разы на тыдзень. Вось і ўсё. І, канешне ж, безумоўна, што на афіцыйным узроўні, калі гэта было зацверджана, калі гэта было дазволена, то прадстаўніцы падобных прафесій павінны былі плаціць пэўную суму у дзяржаўную казну. Падыходзім да катаванняў злачынцаў, нікуды без гэтага. Катаванні злачынцаў былі заўсёды. У сярэднявеччы маглі засунуць там, як вы ведаеце, чалавека ў калодкі нейкія, або атрубіць там руку злачынцу, вору, або яшчэ можа быць і нешта больш страшнае. Калі браць 19 стагоддзе, то не было ўжо такіх страшных пакаранняў, як раней. Гэта былі звычайныя эшафот. Эшафот вы ведаеце, я думаю, для чаго патрэбны, каб праводзіць павешанні, экзекуцыя праз павешанне. Слуп ганьбы таксама, куды прывязвалі злачынцаў. Казлы з калодкамі таксама прысутнічалі, напрыклад, да слупа ганьбы, або ў калодкі маглі закаваць чалавека там на нейкі тэрмін за тое, што ён зрабіў тое ці іншае злачынства. Нават маглі да слупа ганьбы ці ў калодкі закаваць за нейкія, скажем так, і, можа быць, не зусім злачынствы. Зараз бы гэта хутчэй за ўсё трактавалася як адміністратыўныя правапарушэнні. І цялесныя, скажем так, пакаранні былі неад'емнай часткай у здзяйсненні правасуддзя. Пілі бізуном і плёткай. Я ўжо казаў, у казлы закоўвалі, да слупа ганьбы прывязвалі. Это, фактычна
хутчэй за ўсё прымянялася падчас, скажем так, здзейсненых не надта цяжкіх злачынстваў. Гэтыя ўсе функцыі закоўвання ў калодкі, павешання, таксама і там, даць палкі, гэта все выконваў кат. Ну і прафесія ката была вельмі моцна запатрабаваная. Нават, скажем так, яна была высокааплочваемая, але вельмі ганебная. Умоўна кажучы, добры кат мог за 10 удараў бізуна забіць чалавека. Вось. Кат заўсёды жыў у турме. Цікавы падыход да ката быў на рынку. У ката не хацелі з рук браць грошы, таму што ён іх зарабіў з дапамогай гвалта, з дапамогай забойстваў. Людзі гэта ўсё роўна бачылі на плошчы. Ну і, скажем так, была такая практыка, што кат мог на рынку штосьці взяць сабе нават бясплатна. Людзі не хацелі гэтых грошай ягоны браць. Вось так склалася ў нашай гісторыі. Ну, як я ўжо казаў, прэстыжная яна не была. Мала хто хацеў працаваць з катам. У каты ў асноўным ішлі на працу з прысудам да высылкі. Напрыклад, чалавек які-небудзь або з прысудам сесці ў турму, чалавек які-небудзь на здзейсненню там нейкіх злачынстваў, вот яму прысудзілі там высылку або турэмны нейкі тэрмін. Ну і фактычна як бы ён мог пайсці, я не ведаю, можа быць правільна сказаць, на сустрэчу са следствам, ці можа быць правільна сказаць, на супрацу з органамі пакаранняў у тых ці іншых выпадках. І ён мог стаць катам, каб не адбываць вось турэмны тэрмін ці тэрмін высылкі. Трымаліся на гэтай пасадзе вельмі такой непаважныя людзі вельмі недоўга, адмаўляліся выконваць абавязкі часта свае, часта пакідалі службу, таму што гэта прафесія, скажем так, вельмі непрыемная, ты пастаянна працуеш з болем, табе гэты чалавек нічога не зрабіў, ты мусіш здзяйсняць над ім катаванні, часта у катаў былі зрывы, таму яны адмаўляліся, ў прынцыпе, выконваць свае абавязкі, пакідалі службу, ім было сорамна перад гараджанамі, можна так сказаць, перад, напрыклад, пайшоў, умоўна кажучы, на рынок, а там сустрэў прадстаўнікоў сям'і чалавека, которого ты там недавно забіў. Вось, таму на пасадзе не так доўга не трымаліся. Было вельмі часта, што катаў прыслалі з іншых гарадоў, бо нікога не маглі знайсці у тым ці іншым горадзе на месца таго, хто будзе выконваць гэтыя абавязкі. Ну, у Гродні таксама не абышлося без гэтага. Кат учыніў аднойчы байкот, адмовіўся выконваць катаванні. Ну і на некаторы час у Гродна катаванні спыніліся. Адмыслова, каб таго ці іншага пакараць гараджаніна, прысылалі з Вільні або Менску катаў. Таксама важна адзначыць, да, вось, калі ласка, прыкладна, штосьці прыкладнае, да, эшафот там ззаду бачны, тут это штосьці накшталт ганебнага слупа. Так, тут поступило пытание, обычно в фильмах показывают, что у них одежда, которая прикрывает лица, а в те времена это было открыто. Слушайте, я не могу докладно отказать на это пытание. Я думаю, что это была больше практика для Заходней Европы. У нас же, мне, принамсі, не сустракаліся такія сведчанні ні ў літаратуры, ну і не сустракаліся таксама такія сведчанні падчас там працы з нейкімі дакументамі ў архівах. Я думаю, все ж таки, что это больше практика на Захадзе ўжывалася. Да, вот штосьці падобнае на ганебны слуп. Тут мы бачым, як зачитываецца нейкі вырак. Вось хтосьці тут стаіць са связанымі за плячыма рукамі. Ну і невядома, што з гэтымі людзьмі зараз будуць рабіць. Або, можа быць, да слупа прыкуюць, а можа быць, павядуць на эшафот. Ну і
Таксама кат ажыццяўляў, скажем так, функцыі клеймавання. Гэта, я думаю, вы бачылі таксама ў шматлікіх фільмах, калі разыгрывалі гарячае клеймо ў печцы, і чалавеку, который здзейсніў тое ці іншае злачынства, папросту наносілі калёным жалезам гэтае клеймо з дапамогай адмысловага штэмпеля. Напрыклад, з дапамогай штэмпеля на твару злачынцы можна было прачытаць кат, што азначала катаржнік, а не кат, который, в сэнсе, палач. Вор таксама, што азначала, што чалавек атрымаў гэтае клеймо за нейкае рабаўніцтва, за нейкае там карманнічества і гэтак далей. Ну і, дарэчы, у тыя часы было вельмі модна, умоўна кажучы, зноў жа модна, сярод клеймённых насіць вельмі доўгія чолкі, каб папросту хаваць на ілбе падобныя, скажем так, шнары ад штэмпеля. З-за таго, што вельмі гэта была жорсткая рэч, забаранілі клеймаванне ў 1869 годзе у Расійскай імперіі. Ну, таксама у Расійскай імперіі варта адзначыць, што былі два віды смяротнага пакарання, гэта павешанне і расстрэл. У Гродні апошняе павешанне адбылося у часы паўстання, это 1863 год, больше звестак не знаходзіў. Пакаралі тады павешаннем салдата, который збег у паўстанне. Ну, а так, калі гаварыць пра павешанне і расстрэл, то гэта, скажем так, былі такія два віды смяротнага пакарання для простага люду і для дварянства. Павешанне лічылася бруднай смерцю, павешанне таму прымянялі ў дачыненні толькі для тых, хто не меў дваранства. Но для тых, хто меў дварянскі тытул, да, то прымянялі звычайна расстрэл. Ну і таксама вельмі важна, што бывалі такія выпадкі нават падчас паўстання, калі лішалі тытула дваранства і вешалі прадстаўнікоў дваранства. Той же самы там Зігмунд Сіракоўскі, Кастусь Каліновскі былі лішанены тытул дваранства, таму яны былі павешаныя. Ну і варта адзначыць, што смяротнае пакаранне ў Расійскай імперіі захоўвалася, пакуль не адбылося звяржэнне монархіі. Вельмі папулярныя сталі павешанні пасля першай рэвалюцыі. Тады было ўведзена паняцце, ну, она была неафіцыйная, але вельмі часта фігуравала Сталыпінскі гальштук. Расстрэлы таксама захоўваліся. Ну, а калі ўжо прыйшло часовае кіраўніцтва пасля звяржэння монархіі, то на пэўны час смяротныя пакаранні былі упразнены, адменены, то бок значыць. Ну і вось, калі ласка, так выглядаў расстрэл. Людзей прывязвалі да слупа, каб чалавек не збег, звязвалі рукі за спінаю, апраналі звычайна такі адмысловы каптур. Тут мы бачым побач святара. Святар перад расстрэлам або павешаннем павінен быў адпусціць грахі чалавеку, павінен быў падрыхтаваць яго маральна да смерці. Вось такія функцыі былі святароў. Ну, в прынцыпе, на гэтым усё. Калі у вас ёсць нейкія пытанні, я буду вам на іх рады адказаць. Можа быць, нейкія заўвагі, нейкія разважанні. Так што чакаю ад вас рэакцыі. Ну, можна пытанне голасам? Прывітанне. Добрый день, да, конечно. Оксана Ярошонок, Молодечна. Ну, вот я слухала вас, Алексей, і думала, што сапраўды тэма крыміналу, нават, ну, нейкая такая, ведаеце, заўсёды цікавіць людзей, цікавіць і цікавіла. Я думаю, што мае калегі-журналісты нават цяпер гэта бачаць па праглядах на сайце, так? Калі там крымінальныя тэмы, літаральна ў 5 сказаў, чытаюцца куды лепш, чым, так, ну, вялікія доўгія гісторыі.
Ну, гэта так, назіранне. А пытанне ў мяне такое, хацелася б пачуць, нешта пра пакаранне, вот калі Гродна было за польскім часам. Наконт польскага часу, вы маеце на ўвазе хіба з 21 по 39 год, да? Так, менавіта. Слухайце, наконт гэтых пакаранняў я нічога не магу сказаць, таму што я скончваю займацца гэтай тэмай, ну, толькі, скажем так, разглядаў гэту тэму ў межах 19 стагоддзя, таму што я ў асноўным 19 стагоддзям сярэдзінай займаюся паўстаннем, і мяне гэта цікавіла. Я толькі магу сказаць адно, што за польскім часам былі такія выпадкі, што калі, ну, просто садзілі людзей у турму, такіх вось нейкіх вычурных пакаранняў, як падчас расійскай імперіі, то выпадкі мне невядомыя. Можна толькі азначыць, што Прытыцкі, который учыніў, скажем так, страляніну ў судзе, яго вот хацелі пакараць смерцю. Ну, але былі маніфестацыі людзей шматлікія, і яму замянілі на пажыццёвае. Вось такі выпадак я ведаю. Дзякуй вялікі, цікава. Так. Можа быць, хтосьці яшчэ нейкія свае рэфлексіі, разважанні хоча выказаць, пытанні задаць? Александр Лобан. Да, Александр, вітаю вас. Вітаю. Ці ёсць якія-небудзь звесткі, можа, пра тых, хто сядзеў у турме гарадзенскай, ну, там унутраныя нейкія пакаранні, як зараз там карцер, шизо і так далей. Што-небудзь вы ведаеце пра гэта? Ці... Так, трошки мне траплялася інфармацыя. Напрыклад, маглі не карміць, маглі палак даць, маглі зачыніць у пакоі, который, ну, вельмі халодны, маглі вады не даваць таксама. Дарэчы, узгадаў вельмі цікавы эпізод пра адзін уцёк з гарадзенскай турмы, калі вязень спрабаваў, крымінальнік, уцячы праз каналізацыю, але з-за того, што там было вельмі шмат нечыстотаў, ён папросту там задыхнуўся. Вось такі выпадак быў з крымінальных уцёкаў. Вось, так што, да, катаваннямі, да, безумоўна, былі за парушэнне дысцыпліны, гэта былі, да, в асноўным фізічныя пакаранні, ну і, канешне ж, пакаранні голадам. Плюс да таго ж, умовы ў турмах былі вельмі жудасныя, як з нашай размовы сённяшняй вынікае, што людзі былі вымушаныя спаць на саломе, ну, я так разумею, што, вот нават яшчэ Фартасю Андерсен згадваў, што вельмі шмат было вшэй, скажем так, у гэтай саломе, што не давала нармальна выспацца, людзі пастаянна часаліся, пастаянна выходзілі адтуль з нейкімі яшчэ і скурнымі захворваннямі. Добра, дзякуй. Еще такой вопрос интересный про проституцию. Правильно ли я понимаю, что она была как бы легализована, если платили налоги, да, определенные? Да, цалкам была легалізаваная. Частка публічных дамоў мелі, ну, сучаснай мовай кажучы, дзяржаўную рэгістрацыю. І вот, калі ты маеш жоўтую кніжачку, эту адмысловую, ты можаш цалкам легальна займацца прафесіяй. Угу. Конечно, интересно для тех времен. А когда это перестало быть легальным, то есть с приходом другой власти? Или, то есть... Ну, в Советском Союзе падчас нават НЭПу наконт афіцыйных, скажем так, устаноў мне невядома, але вот падчас, да, вот новай эканамічнай палітыкі, калі было
дазволена пэўныя элементы капіталізму, калі былі дазволеныя пэўныя грамадскія свабоды, то падобныя заняткі сустракаліся, а вот наконт того, легальныя они былі ці не, то мне невядома. По-моему, было нелегальна, але з гэтым ніхто не змагаўся, тому что оно приносило хорошие грошы. Ясно. Спасибо, в общем, за лекцию. Очень интересно. Да. Так, тут еще в чат пришло, здаецца, штосьці. Так, тут пишут пытание, может, вы знаете, если информация, что кто-то из предков сидел в Гродненской тюрьме, куда можно обращаться, чтобы узнать детали этого дела? Насколько это реально? В начале 20 века. Да, можно звернуться в Гродненский национальный исторический архив. Там есть именные показальники, и по именным показальникам пошукать імя і прозвище вашего продка, выписать увогуле там всех однофамильцев, да, которые с однолькавым именем или с однолькавым прозвищем. И просто вам выдадут гэтыя справы, и вы можете сярод гэтай справы пошукать историю того ці іншага человека. В архив, да, можно написать заяву, и заплативши пошлину, можно потрапить в архив. По-моему, зараз уже пошлину ввели. Або замовить у архивных супрацоўнікаў даследования вашего родовода ці той ці іншай особы з вашего рода. Ну, шановне господарство, калі больш пытанняў няма, то я развітваюся з вами до наступнай серады, зноў жа той же час, і мы паговорым ужо пра 3 паўстанні. Апошнія гэта паўстанне Касцюшкі, лістападаўскае паўстанне, ну і паўстанне Каліноўскае, як яно называецца ў нашай гістарычнай навуцы, або студзеньскае паўстанне. Так што гэта будзе апошняя лекцыя у рамках нашего курсу. Кому цікава, буду рад бачыць і праз тыдзень.